Выданне Foreign Affairs апублікавала даследаванне аб тым, як Кітай апаноўвае сістэмы крытычнай інфраструктуры і нацыянальнай бяспекі іншых краінаў. Калі каротка, адбываецца гэта праз танныя тэхналогіі, электрычныя сродкі транспарту, узбраенне, рыштунак і абсталяванне для сілавікоў, а таксама сістэмы кантролю, у тым ліку відэаназірання. Да гэтага таксама далучаюцца праграмы навучання ў Кітаі і асабістыя сувязі. І ў выніку складваецца сітуацыя, калі цэлыя сістэмы, крытычныя для функцыянавання дзяржавы, транспартныя сеткі ці паліцэйскія структуры апынаюцца пад кантролем кітайскіх кампаніяў. Вось цытата з даследавання. Адмовіцца ад інтэграваных сістэм складана. Таксама цяжка знайсці альтэрнатыўных пастаўшчыкоў крыху больш складанага абсталявання. Напрыклад, Кітай вырабляе найбольш эканамічныя і шырока распаўсюджаныя ў свеце сістэмы відэаназірання. У краінах, дзе яны прадаюцца, кітайскія кампаніі часта выцясняюць з рынку мясцовых канкурэнтаў, дзякуючы шчодрым дзяржаўным субсідыям. У сваю чаргу абслугоўваць кітайскія камеры часта немагчыма без пастаяннай дапамогі з боку Кітая, паколькі большасць распрацаваных у краіне мадэляў камер з'яўляецца ўласнымі, закрытымі распрацоўкамі. Замяніць іх надзвычай дорага і складана. Гэта азначае, што калі камеры выходзяць з ладу, гарадам даводзіцца звяртацца па дапамогу да кітайскіх кампаній. Сергей, які ўжо ўплыў вось гэтай кітайскай тэхналогіі, гэтае кітайскае панаванне аказвае на Беларусь, і чым гэта адрозніваецца ад заходніх аналогаў? Так, ну, галоўны кітайскі ўплыў на бяспеку беларусаў, на іх прыватнае жыццё, гэта такі ўплыў, які мы можам не заўважаць. Сістэма відэаназірання ў Беларусі, яна падкантрольная ў першую чаргу Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі. Так? То бок, усе гэтыя 60 тысяч камераў, якія ў Беларусі расстаўленыя не толькі ў дзяржаўных установах, але там у рэстарацыях, гандлёвых цэнтрах, яны ўсе падключаныя пад адну сістэму. Гэтыя камеры, яны в асноўным кітайскай вытворчасці. Я не буду называць назвы фірмаў, але гэта в асноўным кітайскія камеры. Падобная сітуацыя ў Расіі. Аднак праграмаванне, то бок софтвер, ён беларускі. Ён беларускі і створаны быў фірмай, адной з фірмаў беларускіх, і на гэту фірму наклалі санкцыі ў развязы. Менавіта за тое, што гэта фірма стварыла софт для назірання за беларусамі. Як гэта працуе, як гэта адрозніваецца, напрыклад, з Польшай, ці з ёй развязана. Гэта сістэма аўтаматычнага распазнавання твару у дадзены момант, у рэжыме рэальнага часу. Ну, то бок, груба кажучы, вось мы з табой трапляем в Беларусь, так, у нас з табой крымінальныя справы, нас гэта камера можа на вакзале, у гандлёвым цэнтры пазнаць, і да нас прыйдуць невесёлыя хлопцы ў пагонах у гэты момант, так? Падобным чынам гэта працуе ў Расіі, але я бы сказаў, што в Расіі, у Маскве прынамсі, гэта яшчэ далей пайшло. Камер больш і магчымасцяў больш. Гэта звязана таксама з тэрарызмам у Расіі. Ісламскім тэрарызмам і з тым тэрарызмам, якога аўтарам з'яўляецца рэжым Пуціна. На Захадзе ж цалкам іначай. Якая розніца? Камеры ў Варшаве таксама здымаюць і в Берліне, так, людзей, але яны не маюць права распазнаваць твар, яны не пазнаюць тебе. Толькі паводле рашэння суду ці нейкіх іншых органаў паліцыя ці спецслужбы могуць атрымаць доступ да запіса ці да камеры, каб пазнаць, ці гэта вось чалавек, это там тэрарыст, злачынца ці хтосьці яшчэ. У Беларусі ж прыватнага жыцця в публічных будынках, гандлёвых цэнтрах, яго проста няма. Тебе не проста могуць зняць і пазнаць, тебе могуць затрымаць у выніку гэтай ідэнтыфікацыі. Вось гэта галоўнае тое, што адрознівае. І менавіта вось гэта стварае з Беларусі лічбавую дыктатуру, так як Кітай. Пакуль што, на шчасце яшчэ, наколькі нам вядома, гэта сістэма МУС татальнага назірання ў Беларусі, яна не працуе на кітайскім софце. То бок кітайцы, груба кажучы, не маюць доступу да гэтых камер, так? Все-таки рэжым Лукашэнкі разумее, што это ён павінен кантраляваць, так? Падобным чынам у Расіі. Але я думаю, што в гэтым кірунку можа ісці, і пра гэта сведчыць той факт, што Беларусь далучаецца вось цяпер да арганізацыі ВАЙК, сусветнай арганізацыі па штучным інтэлекце, якую стварае Кітай. Пра гэта мы яшчэ пагаворым, у нас будзе яшчэ момант аб гэтым, тому што таксама вельмі важная тэма. Вот, Еўген, у мяне такое пытанне, а што яшчэ Кітай пастаўляе і можа пастаўляць у Беларусь менавіта для пашырэння гэтага кантролю? Як гэта з іх пункту гледжання выглядае?
Ну, уласна кажучы, ён будзе пастаўляць тое, што ад яго будуць, ну скажем, патрабаваць ці пра што будуць прасіць беларускія ўлады. Вось Сяргей цудоўна паказаў, што вось гэтае абсталяванне, якое пастаўляецца Кітаем, гэта толькі абсталяванне. А далей яно трапляе ў тыя ці іншыя рукі, і гэтыя рукі ўжо вырашаюць, а як мы будзем гэта выкарыстоўваць. Будзем гэта выкарыстоўваць там на карысць для аховы парадку і, скажем так, прадухілення ці даследавання злачынстваў, ці будзем выкарыстоўваць для татальнага сачэння за грамадствам, калі увогуле ў чалавека не застанецца ну, нічога прыватнага, нічога інтымнага, дзе ён мог бы схавацца вось ад гэтых пільных дзяржаўных вачэй, что, конечно, робіць існаванне абсолютно некомфортным. І тут зноўку тое, што рэжым Лукашэнкі замовіць дзеля таго, каб зрабіць жыццё беларусаў яшчэ больш празрыстым для яго, яшчэ менш там, скажем, таямніцу пакінуць для яго. Вось, ну, тое будзе імкнуцца рабіць Кітай. Зноўку, я б прапаноўваў не разглядаць Кітай як такога ўсемагутнага монстра, які можа выканаць любое жаданне, вось там вырваў той же Лукашенко сваю шевелюру валасок, парваў яго, сказаў: трахці бедох, хай Кітай мне зробіць вось тое і тое. Не абавязкова Кітай гэта можа зрабіць. Зноўку не абавязкова ў Кітая гэта можа, на гэта можа быць жаданне, бо мы так зыходзім з максимуму, што Китай гэта вось ёсць абсалютнае зло, якое у абсалютнай, скажем так, ну, абсалютным распараджэнні рэжыму Лукашэнкі, ну не. Ну, у Китая ёсць свае нейкія думкі, у Китая ёсць свае пляны, не абавязкова яны супадаюць з думкамі і плянамі рэжыма Лукашэнкі.